Ufałem. Я верыў у Nawet kiedy Бога, mówiłem, нават калі jestem w трапляў wielkim у ucisku. вельмі цяжкае становішча. Pan jest А za Бог mną. са мною, Nie і lękam я się. не баюся. Cóż mi może zrobić Што можа człowiek? зрабіць мне чалавек? Pan Са ze мною mną, mój Пан, wspomożyciel. і Ён мой памочнік. Mogę patrzeć z góry. Я na магу mych wrogów. паглядаць на ворагаў зверху. Двое сяброў. Адна мара. День 125. Пустыня Гоби, 10 758 километров. Аж поверить тяжко, что напереди еще 400 километров. Wrogu mój. Пясок, мой żarze ворог, nieba. спека з неба, моя слабость, самотность. Chwalcie Усхваляйте Pana Пана гуком рогу, Chwalcie Pana na усхваляйте harfie i на cytrze. арфе, ускликвайте у гонор Пана. Alleluja. Аллилуйя. День 126. Сай, Сант, Монголия. 10 858 километров. Moje pielgrzymowanie? Моя пілігримка, яе мэта. Wszystko było jasne. Усё было ясна і зразумела яшчэ колькі дзён таму, калі быў моцны і здаровы. Chwaliłem Pana Усхваляў i dziękowałem Пана, za wszystko, дзякаваў czym за nas ўсё, obdarza w drodze. чым абдорваў ён мяне ў Teraz дарозе. doświadczam bólu. А зараз шчыміць боль, немач. Obciąża mojego Абцяжарыў przyjaciela свайго i прыяцеля і współtowarzysza спадарожніка podróży Дам'яна дадатковымі абавязкамі. Wiem jednak, Але że ведаю, aby што doświadczyć каб Bożej łaski, спазнаць trzeba stać Божую się ласку, bezradnym. трэба застацца бездапаможным, Станąć przed Bogiem устаць nagi, нагім перад Богам і попросіць папрасіць о аб помощи. дапамозе. Czekam. Чакаю і паддаюся аддаюся апецы шпітальнай опецы. шпіталю. Месяц таму. День 102. Паўночная Монголія, 10 038 километров. Наперадзе яшчэ 1400 километров. Цудоўная яна і блаславёная тутэйшая гасціннасць. Пасля цяжкіх гадзін педалявання у пылі і сонцы можна адпачыць у мангольскіх качэўнікаў. Яны далі нам свае ложкі, коўдры, напаілі малаком. А на Гобі ёсць няпісаны закон, што вандроўнік можа зайсці ў кожную юрту і затрымацца, пакуль мае патрэбу, і ніхто не мае чакаць чаго-небудзь наўзамен. Плата за гасціннасць – гэта прысутнасць самога госця. Усведамляем, што гэтая пілігрымка не толькі нашая, але і тых многіх, каго спатыкаем, якія дапамагаюць нам на кожным кроку. Часам вырастаем з-пад зямлі, а часам нібы анёлы спадаем з неба. Москва, Пекін, чым ёсць наша мэта? Чым ёсць здзяйсненне жаданняў Яна Паўла II, нашага апякуна ў дарозе? Спатканнем з людзьмі, а можа, мэтою ёсць дарога?
Не могу ехать, грунт вязкий. Сапсавалася. А зламалася утулка, сапсавалася. День 105, Улан-Батор, 10 373 километра. Просим за Россию, Украину, Беларусь, за мудрость наших политиков и за русских таксам. На жаль, не могу заменить свой ровар, не могу и покинуть яго тут, ісці далей пешу. Ружовая цукерка, то мой сябра на шляху, з папярэдніх падарожжаў. Увесь час са мною Дам'ян, наш анёл-захавальнік, забяспечваў усе справы па трасе пілігрымкі. Я прызвычаіўся да яго прысутнасці, і нярэдка, калі яго няма. Чакаем на запчастку для ружовай цукеркі, яе павінны даслаць з Польшчы. Дарогі Манголіі – гэта гісторыя і невясёлая. Цукерка зламалася, і я думаю, што рабіць далей. Без цукеркі я бездапаможны. Яна суправаджала мяне да Сантьяга, да Єрусаліму, дзе я зведаў светлыя надзеі і атрымаў мару. Мару іншай асобы, якая не змагла яе рэалізаваць. Не маю магчымасці замяніць цукерку, купіць новую, то азначала б канец пілігрымцы. Amen. Цукерка вылечаная. А дзякуючы Дам'яну маем візы да Кітаю, хай толькі на 14 дзён. Але і тое ўжо цуд. На большасць запытаў мелі адну адмову. Алімпіяда ў Пекіне, забеспячэнне бяспекі на межах. Спяваем песні на хвалу пана. Вядзі нас, пане. За Нінку. А зараз за яе маці. Гэта мая ўласная алімпіяда, працаўніка пошты з Манчэстэру, які кінуў свой добра арганізаваны свет і накіраваўся да нязнанага. Блаславёны ўваход у духоўную і фізічную пустыню, далёкую ад штодзённага свету. Не разумею такога. То павольны працэс пакорлівага адкрывання сваёй маласці, крохкасці, залежнасці, пазнання нанова Богу і сябе. 3 месяцы таму. День 23, Украина, 2213 километров. Вялікдзень.